Уся земля поклонится Табе и заспевая Табе, и прославить имя Твое. У имя Отца и Сына и Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и дар едностью Духу Святым нехай будут з усіми вами. Маем другую неделю звычайную. Сёння падчас літургіі слова будзем чуць аб тым, што Бог бачыць людскія праблемы. І Господ жадае праз сваё дзеянне ўваходзіць у жыццё кожнага з нас. Господ прагне рабіць цуды ў жыцці нашым, тады, калі яны нам патрэбныя. Аднак Слова Божие, таксама опісваючы дакладна сёння цуд у Кані Галілейскай, падкрэслівае, што гэта не ёсць фокус пэўны. Няхай Слова Божие навучае нас мудрасці, каб мы не чакалі ў жыцці фокусаў дзеля таго, каб не быць падманутымі, але адкрываліся на цудадзейную дзейнасць Бога. Святая імша ахвяравана за Аню, малюся у дзень яе нараджэння, мае 20 гадоў, няхай добры Бог з гэтай нагоды бласлаўляе і адорывае патрэбнымі дарамі. А калі ж патрэбны цуды, то няхай Бог таксама і шчодра у ейным жыцці здзяйсняе цуды. Каб быць годнымі прыняць удзел у гэтай найсвяцейшай ахвяры, на пачатку перапросім Бога за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэту ахвяру. Спавядаюся Богу усімагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усімагутны, і адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля
дай хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойшо всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя грешна себе грехи и свету, змилуйся над нами. Я Тебя грешна себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею. Выслухай ласкаво просьбы Твоего народа, и одари наши часы с упокоем. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог прозусе веки и вечные. Читание с книги пророка Исаии. «Зеля Сиону не буду молчать, где я Иерусалему не супокоюся, покуль не узыде, як святло справедливость Его, и Его збавлення не запалає, як походня. И убачить народы Твою справедливость, и усе короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначать в устны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Уже не скажут про себя, покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебя, мое уподобание им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, и земля Твоя отримає мужа. Бо, як юнак бере замуж дівчину, так возьмуть Тебе сыны Твои. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Бог. Это Слово Божие.
Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, розные есть дары, але той самый Дух, розные служения, але Пан один и той самый, розные деяния, але той самый Бог, який робить усё во усіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, другому – слово познання поводле того самого Духа, іншому – віра у тим самим Духу, іншому – дар оздоровлення, усьо у тим же Духу, іншому – чудотворство, іншому – пророцтво, іншому – розпознавання духов, іншому – розные мови, іншому – тлумачення моваў. А ўсё гэта здзяйсняе адзін і той жа Дух, які ўдзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слова Божае. Дякую вам, Богу. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маці Єзуса була там. Быў запрошаны на вяселле таксама і Езус, і вучні ягоныя. І калі не хапіла віна, маці Езуса сказала яму: «Не маюць віна». Адказаў ёй Езус: «Жанчына, ці гэта мая або твая справа? Яшчэ не прыйшоў час мой». Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Было ж там 6 каменных збаноў, пастаўленых для юдэйскага ачышчэння, якія змяшчалі 2 або 3 меры. Езус сказаў: «Напоўніце збаны вадою». І напоўнілі іх даверху. І кажа ім: «Цяпер зачэрпніце і занясіце кіраўніку вяселля». І панеслі. Калі ж кіраўнік вяселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі ваду, то паклікаў жаніха і кажа яму: «Кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль». Такі пачатак цуда ўчыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў сваю славу, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага прыйшоў ён у Кафарнаум, ён сам і маці ягоныя, і браты, і вучні ягоныя. І прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хто ж з нас не хацеў бы, каб у нашым жыцці адбываліся цуды? Хто ж з нас не марыў калі-небудзь у сваім жыцці, каб гэты цуд адбыўся? А апошнім часам амаль усіх беларусоў аб'ядноўвае толькі адно жаданне, каб здзейсніўся ўрэшце цуд.
Але ж разам з тым, вось чакаючы ў сваім жыцці цудаў, мы вельмі часта сябе паводзім як тыя людзі, якія чакаюць не цуда, але сядзяць на прадстаўленні нібы пэўнага штукара, які паказвае фокусы. Вельмі важна сапраўды ўмець адрозніць фокус ад цуда. Бо фокус, які паказвае артыст, штукар падчас свайго штукарства, гэта, ведаеце, пэўны падман чалавека. Навогул фокусы, яны прадназначаны для таго, каб чалавека бавіць, весяліць, а самае галоўнае – адцягнуць увагу чалавека ад жыццёвых праблемаў. Дзеля гэтага служаць, між іншым, усе розныя прадстаўленні, усе розныя шоу. І вось у той момант адбываецца фокус. І чалавек сядзіць расслаблены на прадстаўленні штукара, думаючы не пра свае праблемы, але назірае за гэтым знешнім эфектам, думаючы аб тым, у чым жа гэты фокус будзе, але насамрэч ён так і не ведае перад фокусам, у чым жа гэты фокус можа альбо павінен адбыцца. А што іншага з цудамі? Цуды, якія нам паказвае гісторыя збаўлення, якія таксама рабіў Христос, пра які таксама, між іншым, узгадвае ў сённяшнім урыўку евангеліст Ян, калі апавядае пра цуд перамянення вады ў віно падчас вяселля ў Кане Галілейскай. І вось галоўнае адрозніванне цуда Божага ад фокуса ёсць тым, што цуд, ён хоць заўсёды і неймаверны па свайму зместу, але заўсёды ёсць праўдай і заўсёды ёсць змяненнем рэчаіснасці. А фокус не. Фокус ёсць падманом. Фокус нічога не мяняе, а цуд мяняе. І цуд, у адрозніванні ад фокуса, ён адбываецца тады, калі чалавек усю сваю увагу сфокусіруе на сваёй жыццёвай праблеме. Бо, заўважце, гэта ўсе цуды, якія ўчыніў Христос, яны былі своеасаблівым адказам Господа на самыя актуальныя праблемы чалавека. І вось калі чалавек засяроджваўся над сваёй праблемай, жадаў гэтую праблему выправіць, жадаў з гэтай праблемы знайсці выхад і звяртаўся пры гэтым усім да Господа, у той час і адбываўся цуд. Бачыце, якое вось адрозніванне? Фокус гэта адцягвае нашу увагу ад жыццёвых праблемаў, а цуд, наадварот, ён патрабуе, калі мы хочам, каб у жыцці цуд адбыўся, каб мы сфокусіраваліся на сваёй праблеме, каб мы засяродзіліся. І тады магчыма, што Бог у жыццё чалавека увойдзе. Інакш кажучы, кожны цуд магчымы, але ён магчымы тады, калі чалавек займае актыўную пазіцыю, калі ён не сядзіць у ролі толькі гледача, калі думае, вось адбудзецца цуд ці не, будзе фокус ці не. Фокусаў не бывае, цуды бываюць. І вось сёння таксама падчас вяселля ў Кане Галілейскай Езус робіць цуд. Звярніце ўвагу, што на гэтую праблему гаспадароў вяселля звяртае сваю ўвагу Марыя, Маці Божая, а пасля таксама звяртае ўвагу свайго сына Ісуса. І вось тады, калі людзі перажываюць сваю праблему, калі яны паказваюць гатоўнасць, што яны б зрабілі ўсё, што магло б залежаць ад іх, каб вось віно нейкім чынам паявілася на гэтым вяселле, то тады і Бог дзейнічае. Ну, а аргументам на тое, што чалавек падчас цуду мае мець
актыўную пазіцыю і супрацоўнічаць з Господам. Ёсць таксама і тое, што калі Ісус загадывае, каб напоўнілі збаны вадой, людзі адразу робяць гэта. Бачыце, у іх як бы яны разумеюць, што іх галоўная праблема не тое, што вады няма, не тое, што вось гэтыя збаны прадназначаныя для рытуала ачышчэння, што яны пустыя, толькі яны звяртаюць увагу, яны напаўняюць гэтыя збаны вадой, але разумеюць, што не гэта іх праблема. Але толькі слухаюць Господа, паказваючы, што што яны хацелі б зрабіць усё. Але што зрабіць, каб віно паявілася? Што яны зрабіць павінны? І вось такі вось падыход гаспадароў вясельных, ён дацэньваецца Господам, і калі збаны напаўняюцца вадой, Христос робіць суд. Ёсць актыўная пазіцыя чалавека, чалавек дзейнічае, чалавек засяроджаны на сваёй увазе, ён ніякім чынам не ёсць расслаблены, ён не уцікае ад сваіх праблемаў, ён не адышоў ад гэтых праблемаў і выгодна сеў, думаючы, што ж далей будзе, назіраючы за гэтым знешнім эфектам, за пэўнай, быць можа, лоўкасцю Божага Сына, але не, яны дзейнічаюць, яны супрацоўнічаюць. Тыя, каму трэба цуд, і той, хто цуд робіць, яны актыўна супрацоўнічаюць. І на маю думку, вось ва ўсім гэтым таксама здзейсненым цудзе і ў яго апісанні ёсць сапраўды вельмі такі важны элемент, што задзейнічаныя у гэтым цудзе вось гэтыя збаны прадназначаныя для рытуальнага ачышчэння. І гэта нібыта вось гэты элемент кажуць аб тым, што цуд у жыцці чалавека магчымы тады, калі чалавек будзе здольны зрабіць усё, каб ачысціцца перад Господам, альбо каб перажыць гэты момант, інакш кажучы, момант пакаяння, момант метаноі, момант навяртання. Бо збаны ачышчэння акурат служылі і для гэтага. І можна нейкім чынам казаць, што Христос, чуючы аб тым, што не хапае віна на кане, на вяселлі у кане галілейскай, кажа, каб яны напоўнілі гаспадары збаны вадой, кажа вось такія словы праз гэтыя сімвалы, знакі, што ўсе праблемы чалавека ёсць тады, калі чалавек забываецца пра пакаянне. Вось не хапіла віна ў вас акурат таму, што збаны то для ачышчэння пустыя, нічога не зрабілі для таго, каб Бог у жыццё мог увайсці. Так як жа можа адбыцца цуд? Як жа можа быць у вашым жыцці удосталь віна, калі збаны на ачышчэнне наогул пустыя? Такая логіка Господа. Господ можа зрабіць суд, Господ зробіць суд, але мы, людзі, павінны таксама штосьці рабіць. Павінны паказаць, што мы гатовыя на суд Божы. А будзем гатовыя тады, калі станем на дарогу пакаяння, на дарогу, дзе прызнаем свае памылкі, ачышчаемся ад грахоў і пачынаем жыць так, як гэтага кажа, як гэтага хоча Господ. І вось тады, як кажа прарок Ісая ў сённяшнім першым чытанні, вось калі чалавек прыходзіць да Господа, кажа Ісая пра зямлю абяцаную, пра краіну палестынскую. Кажа так, што ў той час не скажуць пра цябе пакінуты, і зямлю тваю не будуць больш называць пустыняй, але будуць называць цябе маё упадабанне ў ім, бо ты спадабаўся Пану. Чалавек, які становіцца на шлях пакаяння, ачышчэння, пачынае падабацца Господу, і ў жыцці такога чалавека
сапраўды цуды становяцца магчымымі. Господ робіць гэтыя цуды. Як тлумачыць апостол Павел у першым пасланні да Карынцянаў, гэта ў другім сённяшнім чытанні, што Господ дае розныя дары, Ён здзяйсняе розныя цуды. І апостол Павел, пералічваючы, каму якія дары можа даць, не кажа аб тым, што камусь не дасць дары. Кожнаму дасць. Кожнаму дасць, калі толькі чалавек звернецца да Господа, але звернецца такім чынам, не як звяртаецца глядач падчас прадстаўлення штукара, падчас штукарства, калі паказваюцца фокусы, але так, як веруючы чалавек звяртаецца да Господа. Калі звернемся да Господа такім чынам, то ў жыцці нашым непазбежна і ў жыцці прыватным кожнага з нас адбудзецца цуд, аб які мы можам марыць, але ў жыцці ўсіх нас таксама будзе цуд. Але найперш мы мусім напоўніць збаны для ачышчэння нематам вады. А гэта ўжо залежыць ад нас. Тут не Бог будзе насіць ваду. Мы павінны ваду данесці. Амин. Вызнаем нашу веру, веру одиного Бога. Бога сапраўднага, ад Бога сапраўднага, народжанага, створанага, адзінасутнага Ісу, праз якога ўсё сталася. Нас людзей, дзеля нашага збавлення, зышоў з неба, і чалавеўся ад Духа Святого, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны, пахаваны, і на трэці дзень воскрес. Раскрыли Писание, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его царство не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана Животворцу, який за Ісаїса не походить, якому разом за Ісом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророку. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один кросс для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй, життя вечного в будущем свете. Бог показывая нам праз Иисуса Христа свою любовь, вознесем до Его наши просьбы. Молимся за паўсюдны касцёл, каб, абвяшчаючы Евангелие Христа, у свеце Ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржавы, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молимся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молимся за хворых і церпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Христа, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблизил нас до Христа и до наших ближних. Тебе просим. Помолимся так само з нагоди дня народження за Аню, яка святкує 20-годдя, просячи для її потрібного благословенства, і нехай Бог одарує потрібними цудами у єйнім житті. Тебе просим. Слухай нас, Пане.
Памолімся за нашу айчыну, Беларусь, асабліва за людзей рэпрэсаваных, за палітычных вязняў, за тых, хто церпяць з той прычыны, што вызнаюць сваю веру ў праўду і справядлівасць. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашы малітвы, каб мы былі верныя Тваім запаведзям і сведчылі аб Тваёй любові ўласным прыкладам праз Хрыста, Пана нашага. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вагамі. У гору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Твая бязмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёю Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям, і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў сваё жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры аганёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы.
Госанна на вышинях, благословленный, который ходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніцу усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэру ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым, Францішкам, біскупам нашым, Казімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твою ласца дышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце Табе, Божо, Отче усемагутны, у еднасці Духа Святога уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавеныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста.
Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Пожадаємо ближнему супокою. Вось ягнё Божие, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягонную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи только слово, и будзе оздоровлена душа моя. Молимся. Пане наш Боже, наполни нас Духом Твоей любови, и у Своей добрыни з'яднай усіх, кого Ты посилил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Объявы.
на гэтым тыдні 20 студзеня у варшаўскай катедры святого Яна Хрысціцеля на Старówce о 19 гадзіне біскуп дапаможны Варшавы будзе цэлебраваць літургію у інтэнцыі Беларусі, між іншым. А таму на гэтую малітву сардэчна запрашаю усіх вас таксама. Святая імша будзе адбывацца з нагоды юбілейнай даты, бо акурат у гэтым годзе, 20 студзеня, спаўняецца 500 гадоў з дня выдання першай, так бы мовіць, беларускамоўнай кнігі, надрукаванай на тэрыторыі Вялікага княства літоўскага. Бо у гэты дзень Францішак Скарына у Вільні надрукаваў малую кнігу падарожніка. Гэта, можна сказаць, што першы малітоўнік на беларускай мове, бо там знаходзіліся малітвы між іншым. І сапраўды гэты дзень вельмі добрая нагода, каб памаліцца за нашу айчыну, за Беларусь. Ну і адметнасцю ёсць тое, што гэта ініцыятыва будзе мець месца не толькі ў Польшы, але ў гэты самы дзень і будуць маліцца ў Вільні, у Празе, у Падуе. Таксама у гэты дзень у Мінску у катедры мітрапаліт будзе маліцца з гэтай прычыны. І біскуп Олег Буткевіч будзе маліцца ў Полацку, акурат там, адкуль Францішак Скарына паходзіць. Я яшчэ раз заахвочваю ўсіх вас далучацца да гэтай супольнай малітвы, перадусім такім чынам, каб прыйсці на літургію у Варшаве, у катедру, а між іншым там таксама будзе спяваць хор «Канкордія» і будуць гучаць спевы і на беларускай мове. Сёння святая імша будзе адбывацца яшчэ ўвечары гадзіне 18. У наступную нядзелю молімся так, як звычайна, і 11:30 увечары гадзіне 18. Сёння адразу пасля імшы адбудзецца тут, у гэтым касцеле, батлейка, прысвечаная нараджэнню Езуса Хрыста. Запрашаю ўсіх ахвочых пазаставацца, глядзець спектакль. Між іншым, гэтай лаўкі, которые перасунутыя у нас сёння, гэта акурат вось з гэтай прычыны. Ну і таксама, калі будуць жадаючыя, каб у гэтым часе пасля калядным прыняць святароў у хату на супольную малітву, каб благословіць дамы, кватэры, тыя месцы, дзе вы жывеце, то такая магчымасць ёсць. Можна запрашаць мяне, можна запрашаць ксяндза Яўгена, і можам разам у вашых хатах маліцца дзеля таго, каб Бог благословляў усім нам. Пасля благословенства сёння ж яшчэ памолімся за нашу айчыну, Беларусь, традыцыйнай літаніяй благословеннага Ежы, Папялушка, і памолімся асабліва за тых людзей, якія церпяць пераслед, якія сядзяць у турмах за рэпрэсаваных, уцекачоў, пацярпелых, каб добры Бог благословіў. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у имя Божие.
Богородица Панна, послухай нас, Маці Бога. Ты стаяла под крыжами, так шмат терпела, коли твой сын Иисус помирал на крыжи. Просим Тебе, наша Маці и Королева, за тых, кто найбольш пакутуе. Просим Тебе словами летания гэтага часу, словами летания наших дзён. Кире элейсон. Езу, почуй нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Святая Троица, один и Боже, Маці тых, кого шукали, Маці тых, кого схапили уначы, Маці вязняў, Маці напалоханых, Маці застрэленых, Маці тых, хто на допытах, Маці несправядліва пакараных, Маці працаўнікоў, Маці студэнтаў, Маці верных актораў, Маці тых, хто кажа праўду, Маці тых, каго немагчыма падкупіць, Маці асірацелых, Маці збітых, Маці тых, хто страціў працу, Маці тых, каго прымусілі падпісаць дакументы, што пярэчаць сумленню, Маці дзяцей, якія сумуюць па зняволеных бацьках, Маці сплаканых, Маці занепакоеных бацькоў. Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету, Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету, Ягнё Божа, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Маці, надея для мільёнаў пакрыўджаных, дай нам усім жыць у свабодзе і праўдзе, у вернасці Табе і Твайму Сыну.